Усім салют. Рада вітаць вас у нашым добраранку. Паглядзіце, які мне падарылі прыгожы рушнік. На яго абавязкова трэба паставіць талерку з прысмакамі. Мы з задавальненнем пачастуемся. Ні ў якім разе. На такую прыгажосць нельга нічога ставіць. Гэта чаму? Здаўна на такім рушніку падавалі хлеб-соль паважаным гасцям. Не хачу, каб на ім нават крошачка хлебная была. Гэта ж сапраўдны шэдэўр. Вышыты арнамент – сапраўдная карціна. А ты ведаеш, Кася, што гэту вышыўку можна чытаць быццам кнігу? Быць такога не можа. Яшчэ як можа. Беларуская вышыўка – гэта быццам энцыклапедыя сімвалаў. Што? Вы гэта ведалі? Некаторыя нашы гледачы цудоўна разбіраюцца ў вышываных сімвалах. Тады давайце разам раскажам нашай Касі, як рассакрэціць вышываныя загадкі. Я вось заўважыла, што часцей за ўсё вышывалі чырвонымі ніткамі на белай тканіне. Так і ёсць. Гэта адметныя колеры. Па іх можна адрозніць рушнікі ці вопратку беларусаў ад вышытых рэчаў іншых народаў. Паглядзіце, узоры складаюцца з акуратных квадрацікаў ці ромбаў. Так, гэта традыцыя беларускага арнамента. Вельмі цікавы і прыгожы быў вось такі сімвал. Хто ведае, якую назву ён носіць? Калі добра прыгледзецца, можна заўважыць, што сімвал нагадвае кветку ці языкі полымя. Кася, ты правильно здагадалася. Такі сімвал называўся агонь. Гэта адзін з галоўных знакаў. А вось гэты сімвал, якую назву носіць? Як думаеце? Вельмі прыгожы сімвал. Так багата упрыгожаны. Кася, ты маеш рацыю. Няўжо гэты сімвал і мае значэнне багацця? Так і ёсць. Такім узорам упрыгожвалі рушнікі і вопратку з пажаданнямі багацця яе гаспадару. А як вы лічыце, якім сімвалам трэба упрыгожыць маю вопратку? О, трэба спытацца ў нашых гледачоў. Яны цудоўна разбіраюцца ў гэтым. Нашы гледачы кажуць, што табе, Кася, падыдзе вось такі сімвал. Ой, ён мне вельмі падабаецца. Але якая ў яго назва? Краса! Гледачы лічаць, што ён вельмі табе пасуе. Дзякуй. Мне вельмі прыемна. І я сама паспрабую вышыць такі узор. Спачатку проста намалюй яго. Клетачка за клетачкай чырвоным алоўкам. З малюнкам я спраўлюся. А вось з вышыўкай вы павінны мне дапамагчы. Не хлапчуковая гэта справа. Узор ствараць буду я, а вы мне нітку ў іголку станеце уцягваць і мяне цікавымі гісторыямі забаўляць. Вось, Кася, усім карысную справу знойдзе. А зараз прапаную паглядзець мультфільм. А ў мяне заданне для нашых гледачоў. Пацікаўцеся, калі ласка, сімваламі беларускага арнамента і выберыце той, які вам бліжэй за ўсё. А наш добраранак аберагае вось такі сімвал. Гэты узор чытаецца як дзіця. І ён дорыць здароўе, бяспеку і радасць усім дзецям. Гэта зараз дорым і мы. І наша галоўная задача дарыць вам цудоўны настрой. І давайце уявім, што робім самую вясёлую ранішнюю зарадку. А чаму б нам не пагуляць з Сонейкам? Ой, якой гарачай. Лесік, лаві. Ой-ой-ой, сонечны настрой я дару свайму сябру Вані. Дзякуй, Лесік. А цяпер ты, Кася, лаві. А я адпраўляю Сонейка нашым гледачам. Трымайце! Ну як, Сонейка не апякло вам рукі і носікі? Не, зато і ва ўсіх усмешкі пашырыліся. Няхай сёння Сонейка трошкі больш свеціць у вашы пакойчыкі. І трошкі больш у вас будзе прыемных момантаў. І калі ласка, калі пойдзеце на вуліцу, не забывайцеся на кепкі і панамкі. А пакуль што мы можам паглядзець мультфільм. І Сонейка будзе глядзець яго разам з намі. Ага. Ведаеце, што я заўважыў? Не ведаем.
Таму што ты заўсёды вельмі назіральны і бачыш тое, што ніхто не бачыць. Лесик, и что у тебя за назирание? Тое, што кампанія нашых гледачоў павялічылася. О, гэта ж вельмі цудоўна, і нам вельмі прыемна. И до того ж, наши глядачи значно выросли. Тыя, хто быў маленькі і не ўмеў чытаць і пісаць, цяпер сур'ёзныя школьнікі. І цудоўна, што вы запрашаеце паглядзець нашу праграму і сваіх малодшых братчыкаў і сястрычак, і бабусь з дзядулямі таксама. А яшчэ наш дабраранак глядзяць і хатнія пітонцы разам са сваімі гаспадарамі. И все разом смеются над нашими жартами. Паглядзіце, у гэты момант яны выглядаюць прыкладна так. Такія вясёлыя гадаванцы могуць быць толькі ў вельмі вясёлых гаспадароў. А веселым настроем можно зародиться от нашей программы. А ў мяне заўсёды падымаецца настрой ад вясёлых хуткамовак. Сябры, кожны дзень вучыцеся выгаворваць хаця б па адной. Спочатку говорите повольно, а потом повяличивайте хуткость. Галоўнае вымаўляць усе гукі правільна. Паспрабуем. Паспрабуем. Зранку верабей на рынку у прадавачкі скраў разынку. Подобрал стручок гороху и ореху грецких троху. А зяброўцы на страху курагі прынёс крыху. Запомнили? Давайте разом повторим трошки хутчэй. І Зранку верабей на рынку у прадавачкі скраў разынку, подобрал стручок гороху и ореху грецких троху, а зяброўцы на страху курагі прынёс крыху. ну як, атрымалася у вас? Трэніруйцеся, і можа праз некаторы час вы станеце нашымі калегамі, тэлевядучымі. А зараз давайте зробім невялікі перапынак, паглядзім яшчэ адзін ранішні мультфільм. А ўсе падлічылі, колькі дзён да заканчэння летніх канікулаў засталося. Амаль столькі, колькі і прайшло. Але за гэты час трэба абавязкова набрацца моцы на новы навучальны год. І таму абавязкова рабіце ранішнюю зарадку. Катайцеся на ровары. Скачыце праз скакалку. А яшчэ паспейце прачытаць шмат цікавых кніг. І даведайцеся пра самыя дзіўныя месцы Беларусі. Тады у вас будзе пра што расказаць сваім сябрам, калі сустрэнецеся ў верасні. А ідэі карысных і цікавых заняткаў можам падказаць вам мы. Галоўнае, не прапускайце ні аднаго нашага выпуску. Я нагадаю, што сустракаемся мы з панядзелка па пятніцу зранку. У нашым добраранку! Не